Кніга выхаду, раздзел 28. Ты таксама вазьмі для сябе брата свайго Аарона, сынамі яго ад грамады сыноў Ізраіля, каб служылі мне святарамі. Аарон, Надаб, Абігу, Эліязэр і Ітамар. І справу адзені святой Аарону, брату свайму, на славу і на аздабленне, і пагавары з усімі мудрымі сэрцам, каго надзяліў я духам разважнасці, каб справілі шаты Аарону, у якіх пасвячоны ён будзе служыць мне. А шаты, што яны справяць, хай будуць такія: нагруднік і эфод, туніка і тканая кашуля, тыяра і пояс. Хай справяць святыя шаты брату твайму Аарону і сынам яго, каб служылі яны мне святарамі. І хай яны возьмуць золата, гіяцынт і пурпур, чырвань і вісон, і хай зробяць эфод з золата, з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і скручанага вісону, стракатай работы. І хай мае ён 2 завязкі, і хай ён з іх дапамогаю завязваецца на абодвух баках сваіх краёў, а пояс на эфод для завязвання павінен быць аднолькавай з ім работы. Хай будзе ён з золата, з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага вісону. Вазьмі 2 камяні онікса і высечы на іх імёны сыноў Ізраіля. 6 імёнаў на адным камяні і 6 астатніх на другім камяні, па чарзе нараджэння іх, працаю разбяра і чаканкаю ювеліра высечы на іх, устаўленых у залатыя аправы, імёны сыноў Ізраіля. І 2 гэтыя камяні памясці наверсе на завязках эфода. Гэта камяні на памяць сынам Ізраіля. І хай Аарон носіць імёны іх перад Господам на абодвух рамёнах сваіх дзеля памяці. Такім чынам, тканыя краі зрабі з золата. Таксама 2 ланцужкі з найчысцейшага золата, быццам вяроўкі кручанай работы, і прасунь кручаныя ланцужкі ў краі. Таксама зрабі нагруднік судовы стракатай работы паводле будовы эфода, золата з гіяцынту і пурпуру, з чырвані і кручанага вісону. Хай будзе ён 4-вугольны і падвоены, а даўжыню і шырыню хай мае ў 1,5, і памясці на ім 4 рады камяноў. У першым радзе хай будзе рубін, тапаз і смарагд, у другім карбункул, сапфір і яшма, у трэцім гіяцынт, агат і аметыст, у чацвёртым хрызаліт, онікс і берыл. Хай будуць яны апраўлены ў золата і адпаведна радам сваім. І хай яны будуць распісаны 12 імёнамі, кожны камень імёнамі кожнага з 12 пакаленняў. Да нагрудніка зрабі ланцужкі, быццам шнуркі кручанай работы, з найчысцейшага золата, і 2 кольцы залатыя, якія прымацуй на абодвух канцах нагрудніка, і залатыя ланцужкі злучы з кольцамі, якія хай будуць па краях яго, і злучы краі саміх ланцужкаў з 2 краямі на верхніх завязках эфода, у пярэдняй частцы яго. Зрабі і 2 залатыя кольца, якія прымацуй да ніжніх канцоў нагрудніка на ніжнім краі, што звернуты да эфода, а таксама зрабі доўгія залатыя кольцы, якія трэба прымацаваць да 2 завязак эфода на знешнім баку яго ўнізе, адпаведна будове яго панад поясам эфода. І хай нагруднік звязваецца кольцамі сваімі з кольцамі эфода з дапамогай стужкі фіялетавай, каб эфод трымаўся на поясе і каб не маглі аддзяліцца нагруднік і эфод адзін ад аднаго. І хай Аарон носіць імёны сыноў Ізраіля на нагрудніку судовым на сваім сэрцы, калі будзе ўваходзіць у свяцілішча. Гэта памяць перад Господам навек. А ў нагруднік судовы пакладзі Урым і Тумім, якія хай будуць на сэрцы Аарона, калі ён будзе станавіцца перад абліччам Господа. І так хай носіць Аарон на сэрцы сваім суд для сыноў Ізраіля перад абліччам Господа заўсёды. Зрабі верхняе пакрывала пад эфод
цалкам фіялетавым, усярэдзіне якога хай будзе наверсе атуліна для галавы, а аблямоўка вакол яго тканая, як на атуленні брані, каб не рвалася. На краях пакрывала унізе вакол зробіш быццам пунічныя яблыкі з гіяцынту, пурпуру, з чырвані, дабавіўшы пасярэдзіне залатыя званочкі, так, каб былі званочкі залатыя паміж усімі пунічнымі яблыкамі. І хай апраняецца ў яго Аарон у час выканання службы, каб чуўся гук, калі будзе ўваходзіць у свяцілішча перад абліччам Господа і выходзіць, каб ён не памёр. Зрабі і пласціну з найчысцейшага золата, на якой выражы чаканай работай святое Господа, і прывяжы яе стужку фіялетавую, і хай будзе на тыяры на лбе Аарона. І хай Аарон панясе на сябе правіннасць адносна святынь, якія будуць асвячаць сыны Ізраіля у дарах і падарунках сваіх. І хай будзе пласціна заўсёды на яго чале, каб Господ меў ласку да іх. І вычы туніку з вісону, і зрабі тыяру з вісону, і пояс залататканай работы. Потым сынам Аарона зрабі тунікі ляныя і паясы, і мітры на славу і на аздабленне. І апранеш во ўсё гэта брата свайго Аарона і сыноў яго разам з ім. І памаж іх, і напоўні рукі іх, і асвяці іх, каб яны былі мне святарамі. Зрабі ім і сподняе з ільну, каб пакрывалі яны плоть сораму свайго ад паясніцы аж да лытак. І хай карыстаюцца імі Аарон і сыны яго, калі будуць уваходзіць у палатку сустрэчы, або калі будуць прыступаць да ахвярніка, каб служыць у свяцілішчы, каб не памерці ад правіннасці. Гэта пастанова вечная, хай будзе для Аарона і патомства яго па ім.